А ты аматарка, не ведаеш тэорыі, стратэгіі, не ведаеш асноў. Была учора ў Менскай філармоніі, у сераду чакае Магілёў. Не аддаеш ні кроку тэрыторыі, не саступаеш родных гарадоў. Чытала кнігу ў цягніку да Горадні і падміргнула Мінчуку метро. Каб скарб не збрыў, наладзіла агледзіны, усцяж пільнуеш вуліцы, дамы. У пераскоп уважліва глядзелі мы за ходам дзеянняў тваёй вайны. Ад Берасця да Віцебску маланкаю ты мільганеш, і дыхаць там лягчэй. Надзея нашая глядзіцца зранку, блакітны гарт усмешлівых вачэй. Зорка Венера, надзея і вера, зорка Венера, для тых нас гарэла. Зорка Венера, надзея і вера, зорка Венера, гарэла, згарэла. Зрэшты, як і большасць песняў з праекту з альбому «Мір і супакой», яны прысвечаны канкрэтным людзям. І вось таксама і ў мяне, і ў Андрэя ёсць агульная наша знаёмая, якая ў Менску не ў самым лепшым становішчы, магчыма, вось, але усміхаецца, нягледзячы ні на што, і сваёй усмешкай дадае троху радасці навакольным людзям. І «Зорка Венера» гэта прысвячэнне гэтаму чалавеку. Зорка Венера, надзея і вера, зорка Венера, гарэла, згарэла. Зорка Венера, надзея і вера, зорка Венера, для ўсіх нас гарэла.